За Христом у высокое небо узнялася святая душа. Заискрылася сонейка следом, не згубілася тая мяжа, што злучае зямных і нябесных, нас усіх, родных, Божых дзяцей. І лятуць малітоўныя песні за аблокі, вышэй і бліжэй да таго, хто нас бачыць і чуе. У Хрысце Ён працягвае жыць, Багародзіцу маці шануе, ёй з любоўю Ён рады служыць. Нібы колас зярнят добрых поўны, а вакол васількі расцвілі. Добры пастыр, Айцец наш духоўны на святой беларускай зямлі. Аднойчы да яго прыйшла удава, пажалілася, дзеткі галадуюць, а бацюшка душой пашкадаваў няшчасную жанчыну маладую. «Бяры маю карову», – кажа ёй, – «вось будзе вам якая дапамога. Ёсць я кармільцам матушкі маёй і дзетак нашых, а ў цябе нікога». Няёмка, але бацюшкаў наказ выконваць мусіць, ён благаслаўляе, бо ведае, у самы цяжкі час Гасподзь яму таксама паспрыяе. І выгадаюць дзетак 7 з Марыяй, мілай, мудрай, жонкай маці. Любоў пакрые ўсе нягоды іх прачыстым амафорам Божай маці. І сёння людзі памяць берагуць, пад хату ў маі птушкі прылятаюць, і ў манастыр сцякаюцца, ідуць, да дамавінкі дзетак прыкладаюць, да бацюшкі, каб ён пашкадаваў, замовіў слоўца прад прастолам Божым і дапамогу шчодра падаваў. Малітва праведніка многа можа. О преблагий угодниче Божий, святый праведный Отче наш Иоанне, прими сие малое моление наше, аще недостойне Тебе приносимое, но с любовью сыновнею, припадающей вопиемте, избави нас от недуга душевного и болезни телесной, да и мы в покаянии плод добр Господеве принесем, и с Тобою в Царстве Небесном Ему воззовем. Аллилуйя!